20 верасня, пятница, Белсад Зум, Віталь Бабін у эфіры. Вітаю. Навіны і аналітыка цягам бліжэйшай паўгадзіны вашай увазе. Сябра прапагандысткі Лебедзевай Мантас Даніэлюс атрымаў на радзіме ў Літве 9 гадоў зняволення за працу на лукашэнкаўскі КДБ. Прапагандысты запісалі так званае пакаяннае інтэрв'ю з Юрыем Зянковічам і зваротам да Трампа і Гэрыс, як адрэагавалі ў ЗША. Будучы прэзідэнт і проста прыгажу, навошта боты ствараюць культ асобы Колі Лукашэнкі? Суд у Вільні прызнаў літоўца Мантаса Даніэлюса вінаватым у шпіянажы на карысць КДБ Беларусі. Ён атрымаў 9 гадоў турэмнага зняволення. Паводле следства, Даніэлюс збіраў інфармацыю для лукашэнкаўскіх спецслужбаў і перадаваў звесткі Ксеніі Лебедзевай, прапагандыстцы з Белтэлерадыёкампаніі. Таксама Даніэлюса прызналі вінаватым у спробах паўплываць на сведак. Пасля таго, як яго вызвалілі з-пад варты да суда, ён у прыватным ліставанні пагражаў аднаму з іх. Абвінавачанне прыйшло да высновы, што Ксенія Лебедзева інструктавала Даніэлюса, якую інфармацыю збіраць. Яе найбольш цікавілі беларускія арганізацыі ў Літве, людзі, якія ўцякалі з Беларусі ад пераследу, і тыя, хто дапамагаў ім збегчы, шляхі іхнай эвакуацыі, вучэнні добраахвотнікаў палка імя Каліноўскага. Мантаса Даніэлюса затрымалі ў Літве ў верасні 2022 года пры спробе збегчы ў Беларусь. Палітвязень Юры Зянковіч у эфіры дзяржаўнага тэлебачання звярнуўся да кандыдатаў на пасаду прэзідэнта ЗША Камалы Гэрыс і Доналда Трампа з просьбаю паспрыяць ягонаму хутчэйшаму вяртанню ў Злучаныя Штаты. Часовы павераны ў справах ЗША ў Беларусі Пітэр Кауфман асудзіў прапагандысцкі фільм. Я рашуча асуджаю недапушчальнае адлюстраванне рэжымам Беларусі затрыманага грамадзяніна ЗША ў дзяржаўных медыях у прапагандысцкіх мэтах і аспрэчваю беспадстаўныя заявы, што прагучалі ў праграме. Гісторыя выкарыстання рэжымам тактыкі прымусу для вытворчасці гэткага кантэнту ставіць пад сумнеў добраахвотны характар удзелу ў ім грамадзяніна ЗША. Дзяржаўны дэпартамент не мае вышэйшага прыярытэту, чым бяспека грамадзянаў ЗША за мяжой, і мы будзем працягваць выступаць за паляпшэнне становішча гэтага затрыманага амерыканца. На кадрах БТ Зянковіч выглядае вельмі схуднелым. На пытанне прапагандыста пра свой цяперашні выгляд ён адказаў, што гэтаму нібыта паспрыялі заняткі спортам і здаровае харчаванне. Паводле так званай справы аб дзяржаўным перавароце Юрыя Зянковіча пакаралі 11 гадамі зняволення. Спадарства з намі на сувязі Валеры Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Спадар Валеры, вітаю вас. Добры дзень. Навошта, на ваш погляд, уласна, яшчэ раз вось дасталі гэтую справу замаху на Александра Лукашэнку, пра якую ўжо, напэўна, усе даўным-даўно забыліся? Ну, выглядае, што гэта нейкая спроба ціску на ўрад Злучаных Штатаў, дзеля таго, каб дамагчыся пэўных аслабленняў у палітыцы Злучаных Штатаў да рэжыма, ці забіраць нейкую падтрымку на адрас дэмакратычных сілаў Беларусі, якую надаюць ва ўрадзе Злучаных Штатаў. Гэта таксама звязана і з праблемай вызвалення палітычных зняволеных, бо ўсё ж такі Юрай Зянковіч адносіцца менавіта да палітычных зняволеных, і мы бачым, што гэтая сфера зараз стала вельмі актыўнай. Тут ёсць вельмі шмат працэсаў. Вызвалення цэлых груп палітычных зняволеных, ўжо 115 чалавек выйшлі на волю. Пры гэтым захоўваюцца рэпрэсіі, гэтыя рэпрэсіі становяцца часам і больш жорсткімі, і больш такімі мэтанакіраванымі, падкрэсленымі, што рэпрэсійны рэжым у Беларусі захоўваецца. Таксама гэта супадае з тым, што гаворыць Лукашэнка пра нібыта нейкія перамовы з амерыканскім бокам, што былі выстаўлены пэўныя ўмовы да Лукашэнкі, што ён іх выканаў. І вось зараз гэта супадае з такім даволі недружалюбным, даволі варожым крокам па тым, што Юрыя Зянковіча, грамадзяніна Злучаных Штатаў, выставляецца вось у такім свеце. Відавочна, што гэта яго заявы зробленыя пад ціскам. Відавочна, што ён выглядае вельмі стомленым, вельмі
такім выціснутым як лімон. То бок гэтыя гады ў турме відавочна праходзяць для яго з вельмі сур'ёзнымі стратамі. І гэта таксама нават візуалізацыя Юрася Зянковіча у такім выглядзе яна падкрэслена паказвае. Паглядзіце, мы у нас ўсё пад кантролем. Мы можам рабіць што захочам, няма ніякіх бар'ераў, няма ніякіх ніякіх абмежаванняў тое, што мы можам зрабіць з людзьмі, пакуль яны ў турме. То бок мы разумеем, што заходнія ўрады, дэмакратычныя ўрады, яны ставяць асобу на першае месца. Той гуманітарны бок такой праблемы з палітычнымі зняволенымі ён вельмі важны. І калі кажуць пра тое, што ёсць пагроза здароўю і жыццю чалавека, то гэта адразу падвышае пэўну тэмпературу такую ў пытанні таго, што трэба вызваліць чалавека. І зараз мы пабачылі Юрася Зянковіча менавіта ў такім стане, што чалавеку тэрмінова трэба ўвага, трэба дапамога. Вось таму я думаю, што это найперш ўсё ж такі спроба ціску, спроба іграць у нейкую вельмі складаную гульню. Але гэта звязана, канешне, з эфектам ад санкцый, але таксама спробамі Лукашэнкі змякчыць вось гэтае непрызнанне, якое зараз ёсць на яго адрас з боку Злучаных Штатаў. Калі мы кажам пра рэакцыю Злучаных Штатаў Амерыкі, гэта значыць, што так, мы ведаем пра гэтую сітуацыю, мы яе прынялі да ведама, ці таксама гэта таксама у тым ліку нашая спроба, дакладней спроба ўраду ЗША выратаваць грамадзяніна Злучаных Штатаў Амерыкі Юрася Зянковіча. Ну, Злучаныя Штаты займаюцца сваімі грамадзянамі ці людзьмі, якія маюць дачыненне да іх дзейнасці, напрыклад, як журналіст Радыё Свабода Ігар Лосік, ці Юрай Зінкович, які з'яўляецца, у якім ёсць грамадзянства і Беларусі, і Злучаных Штатаў. І гэтае пытанне прыярытэтны. То бок на іх звяртаюць увагу. Для Злучаных Штатаў ёсць таксама свае прыярытэты, як для Польшчы гэта Анджэй Пачобут, а для Злучаных Штатаў ёсць таксама свае прыярытэты. Яны імі займаюцца. Відавочна, што рэжым спрабуе выкарыстаць гэта як некі магчымасць для гандлю пэўнага ці для ціску такого ўзаемнага, але што адметна, што сёння амбасада Злучаных Штатаў Беларусі выступіла з пратэстам на гэты відэаматэрыял, на такую спробу ціску ці такую спробу інструменталізацыі чалавека. Ну, фактычна Юрася Зінковіч тут выкарыстоўваюць для пэўнай палітычнай гульні. Ну, вось мы ўжо бачылі гэты пратэст. Паглядзім, якія будуць яшчэ захады, практычныя захады з боку Злучаных Штатаў у сувязі з гэтай сітуацыяй. Гэта могуць быць практычныя захады, ці ўсё ж такі спробы вызваліць гэтага чалавека? То бок я маю на ўвазе, ці ёсць Злучаным Штатам сёння нешта прапанаваць Лукашэнку, каб Юрась Зянковіч апынуўся на свабодзе? Ну, гэта можа быць і прапанова, а гэта можа быць і ўдар у адказ. І тут могуць быць розныя падыходы да вырашэння гэтай сітуацыі. Гэта могуць быць і дадатковыя нейкія санкцыі, нейкія захады, нейкія жорсткія палітычныя пазіцыі. Ці гэта можа быць сапраўды некая спроба штосьці памяняць праз зняцце санкцый. Але я вельмі сумняюся, што другі сцэнар, в прынцыпе, рэалістычны, бо гэта фактычна будзе ствараць пэўны прэцэдэнт, калі рэжым будзе бачыць, што праз такі ціск, праз такое выкарыстанне чалавека, інструменталізацыю Юрася Зянковіча, яны могуць дасягаць практычных вынікаў для вырашэння сваіх уласных інтарэсаў. Таму, ну, такая, на мой погляд, досыць небяспечная, рызыковая і пройгрышная гульня для рэжыма. Зноў жа, гэта адбываецца ў кантэксце, калі мы бачым вельмі супярэчлівыя сігналы з Беларусі. З аднаго боку выпускаюцца людзі, і з іншага боку рэпрэсіі працягваюцца, людзей саджаюць у турмы, ёсць яшчэ кантэкст вайны супраць Украіны, дзе таксама Лукашэнка паказвае такія досыць супярэчлівыя, некія пасылае сігналы. То ён за мір, то адбываюцца новыя вучэнні, то ёсць пагрозы на адрас Украіны, пасля гэтыя пагрозы адклікаюцца. І тут ёсць такая вельмі сур'ёзная непаслядоўнасць у розных сферах, і таксама трэба, канешне, разабрацца ў прычынах таго, чаму так адбываецца, што мы зараз бачым такія вельмі рознанакіраваныя дзеянні, палітычныя пасылы з боку рэжыма ў розных сферах.
Спадар Валеры, яшчэ адна навіна прыйшла з Вільні. Там, уласна, у судзе на 9 гадоў пазбаўлення волі асудзілі шпіёна, агента Камітэта дзяржаўнай бяспекі Мантаса Даніелюса, які супрацоўнічаў з прапагандысткай Ксеніяй Лебедзевай. Досыць суворы такі прысуд, калі параўноўваць з тымі прысудамі, якія выносяць агентам КДБ, напрыклад, у суседняй Польшы. Ім часам ввогуле даюць нейкае умоўны тэрмін. Як бы вы пракаментавалі вось такое рашэнне літоўскага суда? Ну, я рады, што літоўскі суд прыйшоў да такой высновы, што яны прызначылі такое пакаранне для чалавека, які нарабіў шкоды беларускім дэмакратычным сілам у Вільні. Але тое, што звяртае асабіста маю ўвагу, это тое, што вельмі шмат мы чулі ад некаторых літоўскіх палітыкаў пра пагрозу нацыянальнай бяспецы Літвы з боку беларусаў, што часам нават казалі пра тое, што Літва вільня кішыць проста беларускімі шпіёнамі, агентамі спецслужб, што вельмі шмат такіх засланцаў сярод грамадзянскай супольнасці, дэмсіл, было шмат такіх спекуляцый. Але мы не бачылі ніводнага імя чалавека, які было даказана, што ёсць такая сувязь. Мы бачылі вельмі шмат, што людзей зараз пазбаўляюць, напрыклад, ВНЖ ці магчымасці жыць, працаваць у Вільні. Хаця падставы для гэта вельмі сумневны. Насамрэч, проста мы не тлумачым свае рашэнні, а ўсё, чалавеку трэба пакінуць Літву. І ў той жа час ёсць ужо такі прэцэдэнт, асудзілі чалавека, але гэта літовец. Гэта не беларус, не беларуска, гэта не грамадзянская супольнасць, не палітычныя сілы, а гэта свой уласны літоўскі грамадзянін. І тут стае пытанне, ці насамрэч справядлівы вось гэты ціск на беларуса, вось гэтае падазрэнне, вось гэтая атмасфера такая малапрыемная для тых людзей, якія жывуць у Літве, падазронасці, што людзі могуць мець дачыненне да спецслужб рэжыма Лукашэнкі. Вядома, што уласна Мантаса Даніелюса затрымалі 2 гады таму, калі ён спрабаваў збегчы ў Беларусь. На ваш погляд, спадар Валер, ці рэжым Лукашэнкі зацікаўлены, напрыклад, у абмене гэтага шпіёна КДБ, літоўца, на некага іншага, напрыклад, на таго ж Юрася Зянковіча, пра якога мы сёння з вамі размаўляем? Ну, сама па сабе ідэя неблагая, канешне, трэба будзе паглядзець на гэты апетыт, але ўсё ж такі гэта літоўскі грамадзянін, які, скажам так, адпрацаваны ўжо матэрыял, як актыў такіх для спецслужб. Больш з яго выціснуць штосьці будзе складана, менавіта як чалавек, які збіраў пэўную інфармацыю, перадаваў у Мінск. Складана сказаць, але сама па сабе ідэя, мне здаецца, заслугоўвае ўвагі. Але гэта ўжо зусім іншая размова для таго, каб глядзець, каго можна было б выцягнуць з турмы праз такі магчымы абмен. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Павялічыць колькасць тэлевізійнай рэкламы на беларускай мове. Электронную петыцыю з такой просьбою беларусы скіравалі ў Міністэрства інфармацыі. На думку аўтараў звароту, гэта паспрыяла б папулярызацыі роднай мовы. У адказе, апублікаваным на сайце Petitions BY, чыноўнікі прадказальна нагадалі, што мовамі медыя ў нас ёсць беларуская і расійская. Рэдакцыі ж маюць права самастойна вызначаць мову эфіру і рэкламы. Пра іншыя падзеі ў скароце. Ізраіль нанёс масаваны ўдар па аб'ектах Хізбулы ў Лівані. Атака пачалася напярэдадні падчас выступу лідара групоўкі Хасана Насралы, дзе той абвінаваціў Ізраіль у атаках з дапамогай замінаваных пейджараў ды рацыяў і прыгразіў адказам. Паводле інфармацыі Цагалю, у выніку авіаўдараў па Лівані знішчаныя больш за 100 ракетных сістэмаў Хізбулы. Урзуля фон дер Ляйен з візітам у Кіеве. Старшыня Еўракамісіі наведвае Ўкраіну на фоне набліжэння ацяпляльнага сезону і расійскіх удараў па энергетычнай інфраструктуры краіны. Еўрапейская чыноўніца сустрэлася з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім. Яны абмеркавалі падтрыманне еўразвязам энергазабеспячэння Ўкраіны напярэдадні зімы.
Краінам Еўропы, што пацярпелі ад паводкі, еўразвяз вылучыць 11 мільярдаў еўра. Каля паловы з гэтай сумы атрымае Польша. Самая разбуральная паводка ў цэнтральнай Еўропе за апошнія 10 годзі забрала жыцці сама меней 23 асобаў, у тым ліку семярых у Польшы. Улады краіны працягваюць эвакуацыю людзей, што апынуліся ў пасцы заліваў. Цяпер шторм Барыс абрынуўся на Італію. Беларускай прасторы інтэрнэту актывізавалася кампанія, скіраваная на стварэнне культу асобы Мікалая Лукашэнкі. Відэа з ягонай ігрой на раялі на канцэрце да так званага Дня народнага адзінства, размешчанай у ТікТоку, сабрала сотні каментарыяў. Большасць з іх напісаная практычна пад капірку. Боты на ўсе лады хваляць як самога імавернага наследнага прынца, так і ягоны выступ. У прыватнасці, і шматлікія акаўнты ў сацыяльных сетках, якія, на думку экспертаў, кіруюцца ботамі, атрымалі задачу расхваліваць малодшага сына Лукашэнкі. Таксама карыстальнікі адзначаюць, што частка пазітыўных каментароў і абмеркаванняў выступу Мікалая пішацца з фальшывых акаўнтаў. З намі на сувязі блогер Арцём Шапараў, стваральнік YouTube-канала «Рэальная Беларусь». Арцём, вітаю. Вітаю, здравствуйте. Ці у вас таксама складваецца ўражанне, што ў Беларусі ўслед за культам Александра Лукашэнкі з'яўляецца культ ягонага малодшага сына Мікалая? Ну, мне кажется, что культ, наверное, нет. Лукашенко понимает, что будущего у его сына в Беларуси не будет. Но он очень хорошо пользуется политическими махинациями, и сына он под политическую предвыборную кампанию притянул в Беларусь, играет на пианино, встречается и так далее. Я думаю, что это, по большому счету, очередная пиар-кампания Лукашенко. Посмотрите, какой я семейный человек, у меня вот сын, смотрите, какой молодец. Не больше. Гэта так само не значыць, што Лукашэнка ў нейкім сэнсе так само ставіць на малодшага сыну як на свайго пераемніка, бо больш нікому, ў прынцыпе, не давярае. Ну, теоретически, конечно, это возможно. Ведь у Лукашенко действительно по факту больше нет никаких вариантов. Это правда. Но может ли он на это пойти? Ну, наверное, да. Будет ли он это делать? Скорее всего, нет. Хотя, знаете, для Лукашенко так важна власть, что вполне себе он может попытаться испортить остаток жизни своему сыну и передать власть. Хотя тут много «но». Спорны вопрос, на самом деле, спорны. Тады навошта робіць гэта прапаганда, куды яна можа дайсці, каб уласна пераканаць беларусаў, што Мікалай Лукашэнка гэта добрая замена Александру Лукашэнку? Ну, сам Лукашенко давно говорит о том, что Коля – это оппозиционер самого Лукашенко. Поэтому пропаганде очень удобно работать с сыном диктатора. Потому что его можно представлять в любом свете. Как успешный сын суперпрезидента, как человек, который там не боится сказать правду Лукашенко. Ну и так далее и тому подобное. Помните, была такая тенденция, когда рассказывали о том, что чуть ли Коля Лукашенко не сам из интернета приносил информацию папе о том, что происходит внутри страны. Мы же понимаем, что это все полный бред, но такая информация была, и они удобно эту информацию монетизировали в интересах Лукашенко. Вы асабіста як разглядаеце Мікалая Лукашэнку ў сістэме, якую выбудаваў ягоны бацька? Ну, якую ролю ён адыгрывае вось у сённяшніх рэаліях, бо з'яўляецца ён на тэлеэкранах вельмі рэдка апошнім часам? Слушайте, я думаю, что сам Коля Лукашенко прекрасно понимает всю серьёзность и всю опасность сложившейся ситуации. Потому что Путин не друг. С Европой серьезные проблемы, плюс сам Лукашенко пошел на массовые убийства и репрессии белорусского народа, что в принципе не останется незамеченным. И брать весь этот груз на себя и оставаться президентом в Беларуси, ну такая себе история. Ну придется только своего папу садить в тюрьму, только тогда, возможно, белорусский народ ему простит и цивилизованный мир начнет с ним говорить. Но пойдет ли Коля на это? Нет, естественно, нет. Потому что система, которая есть в Беларуси сейчас, и которая, возможно, может передаваться Лукашенко, полностью подчинена диктатору. И явно, что диктатор не позволит эту систему менять под конь. Поэтому нет, это
предвыборная кампания Лукашенко началась, вот так я скажу. Дарэчы, ваш калега Степан Путіла, блогер Нехта, у інтэрв'ю Белсату заяўляў, што Коля Лукашэнка можа быць досыць такой прымальнай фігурай для Захаду. А як вы лічыце? Ну, технічна, то, што я і сказаў, павторюсь. Да, технічна гэта возможна, но слишком много «но». Слишком много. Лукашэнка так глубоко закапаўся, што в это мало верыцца. Технически возможно, но мало верится. Слишком много всяких «но». А вот на ваш погляд, самые белорусы, як до его ставятся? Ну, потому что, ну, с іншого боку, бачим вельми шмат добрых, теплых слов на адрес Миколая Лукашенки от ботов там у ТикТоку, у Ютубе. Калі казать про среднестатистичного белоруса, який, ну, так ти інакш цікавиться політикой, ти глядіть ваш Ютуб-канал, ти глядіть просто, в принципі, новини на державному телебаченні. Як думаєте, якое у белорусов непосередньо ставлення до Миколая Лукашенки? Ну, скажу так, Лукашенко не абсолютное зло, чего нельзя сказать о его папе. Это первое. Но после того, как он с автоматом вышел с отцом, конечно, репутация Коли сильно пошатнулась. Но в общем и целом он не абсолютное зло, и у него есть рейтинг среди белорусов. И это факт. Ну, власне, калі кажем про такі рейтинг і про його неуплыв на Александра Лукашенко, на ваш погляд, ці Миколай Лукашенко нейким чином уплывае на тыя процесы, які адбываюцца сёння, наприклад, про выход політичних зняволених? Магчыма, у вас ёсць нейкія думкі на гэты конт? Нет, Коля не влияет никак на эти процессы от слова совсем. Вообще, это 100%. Он никак на это не влияет. Максимум, что он может сделать, дать совет, но Коля Лукашенко советовал своему папе пить лекарства вовремя, и тот их не пил. Поэтому, ну, так, ну, не без шутки, но вряд ли Коля каким-то образом на эти вещи влияет. А як думаеце, уласна, у атачэнні Александра Лукашэнкі, непасрэдна ў чыноўнікаў, магчыма, ў міністраў, ці ў іх ёсць, ну, нейкія думкі наконт таго, наколькі верагодна той сцэнар, што Миколай Лукашэнка можа замяніць Александра? Ну, а вот чыноўнікі вполне себе могуць думаць о том, што яго сын вполне себе можа стаць преемнікам, і я думаю, што именно чыноўнікі и рассчитывают на то, что произойдет подобный сценарий, так как именно этот сценарий позволит сохранить их свободу и, ну, какую-никакую безопасность, так скажем. То бок Миколай Лукашенко выглядает как компромиссная фигура, как больше демократичная, больше прогрессивная, чем старое поколение, до якого, власне, относится сам Александр Лукашенко. Однозначно, тут спору нет. Единственный момент и сложность всего этого – это автомат в 2020 году и, ну, как передать власть, так скажем, да? Создавать революцию даже, ну, техническую для Коли – это несерьезно. Передавать власть из руки в руки по крови – возможно, но ситуация еще больше ухудшится, и для самого Коли будет очень сложная ситуация власти в руках, хоть даже если Лукашенко будет с ним рядом. Поэтому это тонкий лед. Но чиновники вполне себе могут на это рассчитывать, и вполне себе в кулуарах такие беседы ведутся. Калі мы ўжо кажам пра рэвалюцыю, ад якой нас ўжо, в прынцыпе, аддзяляе 4 гады, я маю на ўвазе 20-ты год, ці чакаць рэвалюцыю ў бліжэйшых гадах, у 25-м годзе, уласна, прызначаныя новыя прэзідэнцкія выбары, і некаторыя эксперты кажуць, што новая рэвалюцыя будзе народжаная ў ТікТоку. Ваша, Арцём, меркаванне? Ну, давайте так. Рэвалюцыі в 20-м как в 2020 году, в этом году с выборами в следующем не будет. Вот. Потому что белорусы верят в то, что он либо сам помрет, либо от власти уйдет. А это, в общем-то, дает возможность и надежду белорусам не выходить на улицы. Плюс репрессии, страшные репрессии, отсутствие, в принципе, защиты закона. То есть у нас нет закона вообще.
То есть мы уже потеряли из внимания момент, что экстремистский материал нельзя распространять, но имеешь право ты его читать. То сейчас они сделали так, что ты его и даже на телефоне не можешь читать, не говоря о том, что распространять кому-то. То есть они сами додумывают законы и сами их реализуют. Поэтому нет, не будет. В информационном ТикТоке, в ТикТоке уже идет революция. Вы посмотрите, снова появляются люди, которые рассказывают о проблемах внутри страны, там, ржавые трубы, канализации, увольнение с работы учительницы, например, белорусского языка и так далее. Революция уже идет, но недовольство же не спрячешь, никуда не денешь. Оно как было, так и остается. Лукашенко пытается нивелировать эту ситуацию внутри страны, но это бессмысленно. И он это понимает, кстати. Ну і, дарэчы, як прыклад, акурат такі блогера Бульба Ньюс верагодна затрымалі па прыездзе ў Віцебск. Гэта стала вядома акурат на сёння. Атрымоўваецца, што, ў прынцыпе, нават не палітычнае блогерства сёння небяспечнае для ўладаў, но і для самых блогераў унутры Беларусі. Нет, власть просто понимает, что не существует политических или неполитических блогеров. Они прекрасно понимают, что тот, кто имеет аудиторию, опасен. И не важно, политический он или нет, потому что политика – это что? Цена на хлеб, цена на продукты, коммуналка, условия жизни – это все политика. Как раз-таки это и есть политика. Поэтому имеешь информационный канал, он может технически представлять угрозу для власти. Да, давайте придумаем, как его посадить. Ну или, по крайней мере, взять свои хомуты и немножечко объяснить, правильное направление будущего твоего контента. Такая есть рэчаіснасць у сучаснай Беларусі. Дзякую вялікі за гэтую размову, Арцём. Дзякую вам. Міністэрства замежных справ Украіны заявіла пра недапушчальнасць абмеркавання статусу Крыму. Паведамленне з'явілася пасля таго, як медыі напісалі, што кіраўнік польскай дыпламатыі Радослаў Сікорскі прапанаваў на 20 гадоў перадаць Крым пад кантроль, а надалей правесці там сумленны рэферэндум. Пра гэта ён заявіў падчас дыскусіі на 20-й міжнароднай канферэнцыі «Ялцінская еўрапейская стратэгія» ў Кіеве. Крым сімвалічна важны для Расіі і асабліва Пуціна, але стратэгічна важны для Украіны. Таму я не бачу, як яны здолеюць дамовіцца без дэмілітарызацыі Крыму. Мы маглі перадаць яго пад мандат ААН з місіяй падрыхтаваць сумленны рэферэндум, папярэдні праверыўшы, хто ёсць законным жыхаром і гэтак далей. І мы маглі б адкласці гэта на 20 гадоў. На слову Сікорскага адрэагавалі і ў Маскве. Кіраўнік камітэту дзярждумы ў міжнародных справах Леаніт Слуцкі назваў ініцыятыву кіраўніка МЗС Польшы мёртванароджанай і бессэнсоўнай і дадаў, што ўсе рэферэндумы прайшлі ў 2014 годзе, а паўвостраў не можа быць прадметам гандлю. Ось як гэтую заяву міністра замежных справаў Польшы Радослава Сікорскага нам пракаментавалі герой Украіны Мустафа Джамілеў і былы міністр замежных справаў Украіны Павло Клімкін. У меня нет никаких сомнений в том, что он друг нашей страны. Несомненно также и то, что он хотел бы прекращения этой кровопролитной войны, которая унесла уже так много человеческих жизней и привела к огромным разрушениям нашей мирной страны, которая никогда и никому не угрожала. Но меры, которые он предлагает для прекращения этой войны, мне не представляются как соответствующие принципам справедливости и нормам международного права. Ты ж не новая. Гэта не новая ідэя, не новая пазіцыя і тое, што абмяркоўваецца ў вядзенні мандату ААН, пра гэта гавораць на шмат якіх пляцоўках, палітычных і інтэлектуальных. Я бачу іншую праблему ў тым, што кажа Радослаў. Ён жа не кажа, давайце ўвядзем мандат ААН, давайце прыбярэм расійскую акупацыю, прыпынім яе, вернем нармальнае жыццё пад мандатам ААН. Няхай гэта будзе не проста нейкая пераходная фаза. Ён жа кажа, давайце ўвядзем мандат ААН для рыхтавання рэферэндуму. Ось гэта мяне сапраўды вельмі і вельмі турбуе. Па-першае, я не веру ў які-кольвік эфектыўны мандат ААН, бо сённяшняя ААН кантраляваць сітуацыю на паўвостраве не будзе. А яшчэ Радослаў прапануе ўвесці гэты мандат, які не будзе працаваць для рыхтавання рэферэндуму. І гэта насамрэч падыгрывае легітымацыі акупацыі. То бок, самое спалучэнне гэтых пытанняў, гэта вельмі дрэнны паварот для таго, чаго хочуць у Крамлі. Мне гэта вельмі і вельмі не падабаецца.
Таким быў дзень сённяшні. Дзякую за ўвагу, ставце ўпадабанне, пішыце каментары пад гэтай трансляцыяй, калі гэта для вас бяспечна. Я ж з вамі развітуюся, зычу спадарству добрага вечара і прыемных выходных.